Гэты помнік вялікаму правадару ўсіх народаў СССР і ўсяго ўсесветнага пралетарыяту ці не адзіны на ўсёй постсавецкай прасторы, бо ў гарадах і мястэчках помнікі стальному чалавеку даўно прадаўна пазнесены, і назваў, што уганароўвалі б яго імя, таксама даўно няма. Але ці ведаюць людзі, якія прыязджаюць паглядзець гульню ў вайну, што-небудзь з рэальнай гісторыі так званай лініі Сталіна? Напэўна, няшмат, а мабыць, і зусім нічога. У кіёску, размешчаным на комплексе, можна набыць розныя сувеніры з цікавай сімволікай, якая выклікае лёгкае здзіўленне. Таксама некалькі кніг на тэму Другой сусветнай вайны і кампакт-дыск з фільмам, у якім збольшага паведамляецца пра будаўніцтва гэтага комплексу, лінія Сталіна. А біяграфіі самой лініі тут не пазнаеш. Мы паспрабуем разабрацца ў гэтай гісторыі. Каб хаця коротка расказаць гісторыю ўсёй лініі, не хопіць ні стужак, ні сродкаў. Вялікая эканамічная дзяржаўная сістэма, створаная Іосіфам Сталіным у 20-30-е гады мінулага стагоддзя, мусіла мець такую ж вялікую сістэму абароны. Савецкі друк у 1930-е гады шмат піша пра будаўніцтва вайсковых абарончых збудаванняў у еўрапейскіх краінах. Лінія Мажино, лінія Маннергейма, лінія Зігфрыда дэманстравалі моц Францыі, Фінляндыі, Германии. Мы находимся в деревне Мацки, где в начале 30-х годов создавалась линия оборонительных сооружений Минского укрепрайона. Линия укрепрайонов в Советском Союзе протянулась от Баренцева до Черного моря. По разным источникам составляла от 1200 до 1500 километров. В эти годы было создано несколько тысяч оборонительных сооружений по всей западной границе Советского Союза. На Беларусі будавалі 4 уры – Полацкі, Слуцкі, Мазырскі і Мінскі. Агульнага плану будаўніцтва ураў не існавала. Рашэнне пра стварэнне мінскага ўмацаванага раёну было прынята ў 1932 годзе. 209 дотаў доўгачасовых агнявых кропак планавалі размясціць па лініі вёска Акалова, Плешчаніцы, Жукаўка, Заслаўе, Койданова, Станькова. Согласно советских тактических нормативов, жизнедеятельность такого объекта была в пределах 15 дней. У кожным доце павінны былі мецца ўсе жыццезабеспячальныя сістэмы. Вентыляцыя, газаачышчэнне, электрычнасць, акумулятары, радыё, сувязь, запасы вады і харчу, перыскопы, сістэма арт-агню. Менавіта так, як дэманструе гэтая экспазіцыя. Незразумела толькі, чаму ў большасці дотаў не прадугледжваліся прыбіральні. Усё мела быць да драбніцы адладжана, адрэгулявана. Інакш, да прыкладу, у працэсе бою ўзнікала рызыка задыхнуцца ад газаў уласнай жа зброі у выпадку сапсаванасці газаачышчальнікаў. Это было очень сложное время, учитывая, что в этот период был и голодомор, и репрессии, и все остальное. Народ жил в полной нищете, несмотря на все лозунги социализма о красивой и счастливой жизни в Советском Союзе. Поэтому вкладывались в это строительство, говорится, все последнее, что можно было вложить. Будоўля вялася адначасна на шматлікіх участках, і ўсё было шчыльна схавана ў змроку дзяржаўнай таямніцы. Не тое, каб мясцовыя жыхары, але і самі будаўнікі цьмяна ўяўлялі, што і дзеля чаго ствараецца. Бо толькі дзе-нідзе тое будаўніцтва было сапраўды рэальным. Усё ж астатняе выдавалі за будоўлю, каб увесці ў зман патэнцыйнага ворага. Апрача ваенных будаўнікоў на аб'ектах працавала агромністая колькасць рознарабочых. У большасці выпадкаў цяжар гэтай павіннасці неслі сяляне. Адпаведна з пастановай Цэнтральнага камітэту КПБ Беларусі, мясцовыя ўлады павінны былі штодня забяспечваць будаўніцтва ураў рабочай сілай і гужавым транспартам. Вінаватыя ў адхіленні ад працоўнай і гужавой павіннасці прыцягваліся да крымінальнай адказнасці. Калгаснікі збіралі на палях каменне і драбілі ўручную, бо камнедрабілак не было. Бетон таксама мяшалі ўручную.
Советский Союз вложил в строительство этой линии огромные средства, более 120 миллиардов рублей. То есть фактически первые пятилетки одно из основных направлений было повышение обороны страны. И в связи с тем, что доктрина была оборонительная, то необходимо было защитить западные рубежи советского государства. Гэтым жа часам вырашаліся таксама і іншыя стратэгічныя пытанні. Паралельна лініі абароны стваралася так званая ідэалагічная лінія памежжа. Задачай першачарговай значнасці ўлады лічылася создание политически надежного контингента населения приграничных районов. Политика коллективизации и раскулачивания у БССР у сувязі з пагранічнасцю тэрыторыі праводзілася дастаткова жорстка. Паводле пастановы Саўнаркаму БССР і ЦК КПБ Беларусі, зацверджанай у Москве 29 снежня 1935 году, з 500-метровай паласы падлягалі пад высяленне 887 гаспадарак тутэйшых калгаснікаў і аднаасобнікаў. Вось дадзеныя са справаздачы Наркама унутраных спраў БССР. В колхозе деревни Тониш, состоящем из 80 дворов, после произведенных арестов все мужское население составляет 3 человека. В колхозе Красноармеец Плещеницкого района в 1937 году рабочих мужчин было 29, из них арестовано 23. Таким образом, в разгар весеннего сева и последующих сельхозработ в колхозе осталось 6 мужчин и 40 женщин. Чыстка інтэлігенцыі першай паласы памежжа пачалася значна раней. Да прыкладу, 7 жніўня 1932 году сакратарыят ЦК прыняў дырэктыву аб тэрміновай вычыстцы сярод настаўніцтва і замене яго партэйцамі і камсамольцамі з тылавых раёнаў. У 1933 годзе ў Беларусі было ўжо створана 13 чырвонаармейскіх калгасаў. З 1935 году на ўсе адміністрацыйныя тэрыторыі, дзе меліся ўмацаваныя раёны, распаўсюджвалася палажэнне аб 7,5-кіламетровай зоне, уезд на якую дазваляўся толькі па спецпрапусках. Но дело в том, что создание таких укрепрайонов уже в годы Второй мировой войны не имело такого значения, как шла позиционная война в Первой мировой, по одной простой причине. Что когда двигалась механизированная колонна, то такой ДОТ с пулеметами типа «Максим», он не мог нанести поражение, кроме как пехоте. Між тым, афіцыйная савецкая прапаганда на застрашанне знешніх ворагаў праводзіла добра спланаваныя ідэалагічныя акцыі. Невыпадкова ў друку, а таксама і ў мастацкіх творах тых гадоў імя Сталіна асацыявалася са сталлю. У адной з папулярных тым часам песень Ісакоўскага ёсць такія радкі. «Границы от вражьих нашествий заделал в броню он литую». Лінія абароны мусіла мацаваць веру ў кожным савецкім чалавеку. І гэткая ідэалагічная апрацоўка мела вынікі. Народ сапраўды верыў, што межы сацыялістычнай дзяржавы будуць надзейна закуты ў браню. Верыў у непераможнасць сваёй арміі, верыў кіраўніцтву сваёй краіны. А што ж адбывалася на самой справе? Загароджанні, узведзеныя ў 30-е гады адпаведна з дакументамі, да нейкага часу лічыліся непераадольнымі. Пакуль у 1939 годзе з Масквы сюды не прыехаў з інспекцыяй Берыя і не выявіў, што большасць з умацаванняў ні на што не прыдатныя. Узводзячы сцэны дотаў, бетон кепска утрамбоўвалі. Некаторыя збудаванні не пазбеглі затаплення, не заўсёды ўлічвалі рэльеф мясцовасці. Такім чынам, з некаторых дотаў агонь можна было весці не далей за 50 метраў. Абсталяванне доўгачасовых агнявых кропак таксама не адпавядала інструкцыі.
Все, пошли. Перад кожным такім відовішчам на ўсіх дзяржаўных каналах краіны ці не штогадзіны гучыць фраза: «А ты пабывал на лініі Сталіна?» Па ўсіх дарогах мноства указальнікаў. З пункту гледжання рэкламы гэта добра раскручаны бренд. Herr Kommandant, hier ist ein Paket aus dem Stab der Armee über die Verstärkung der Wachsamkeit. Дарэчы, такой назвы «Лінія Сталіна» няма ні ў адным савецкім дакуменце даваеннага і пасляваеннага часу. Лінія Мажино ёсць, лінія Маннергейма ёсць, а вось лініі Сталіна няма. Гэтую назву для абазначэння сістэмы укрэпраёнаў уздоўж старой заходняй мяжы СССР карысталі гітлераўскія прапагандысты і асабіста Геббельс. Официальная история учила очень интересно. В советских учебниках было четко написано: предвоенные годы для обеспечения безопасности Советского Союза создавались укрепрайоны. Нигде в советских учебниках никакой линии Сталина не обозначено. Пачатак вайны на тэрыторыі СССР абавязкова адкрыў бы ўсяму свету вялікі падман правадыра ўсіх народаў а несакрушымасці савецкіх граніц. І Сталін вынаходзіць адмысловы прынцып – вядзенне баявых дзеянняў толькі на чужой тэрыторыі. У знешняй палітыцы Сталін робіць беспрэцэдэнтны па сваёй амаральнасці крок. Ідзе на змову з Гітлерам. Так узнікае дагавор паміж СССР і Германіяй аб узаемным ненападзе ад 23 жніўня 1939 года, вядома як пакт Молатава-Ріббентропа. У адпаведнасці з ім СССР і Германія бралі на сябе абавязак на працягу 10 гадоў утрымлівацца ад усялякага агрэсіўнага дзеяння і усялякага нападу ў адносінах адзін да другога, як асобна, так і сумесна з іншымі дзяржавамі. Адначасова былі падпісаны так званыя сакрэтныя дадаткі, згодна з якімі частка тэрыторыі Польшчы павінна была адысці пад кантроль Савецкага Саюза. «1 сентября 1939 года началась Вторая мировая война. Гитлеровская Германия напала на Польшу. Горит Варшава». Немцы ішлі на ўсход, аднак Сталін вытрымліваў паўзу, чакаючы, калі ўступленне савецкіх войскаў у Польшчу будзе менш за ўсё выглядаць як агрэсія. Кадры афіцыйнай кінахронікі, якую бачылі савецкія гледачы. 17 сентября мы протянули руку помощи братьям. Комкор Еременко потребовал от немецкого командования отвести войска. Требование было выполнено. А вось неацэнзураваная версія падзеяў. Пры сустрэчы нямецкіх і савецкіх войскаў нярэдка наладжваліся сумесныя парады. Яны адбыліся ў Пінску, Брэсце і ў некаторых гарадах заходняй Украіны. Еўропа і ўсесветнае грамадства былі шакаваныя хлуслівай сталінскай палітыкай. Вот частей Красной Армии на территорию Польши явилось ключевым моментом для определения того, что произошло дальше. Совместные парады, сотрудничество НКВД, Гестапо, советская военная доктрина кардинальным образом изменилась. У выніку пераносу дзяржаўнай мяжы на захад, лінія збудаваных дагэтуль дотаў і капаніраў, на стварэнне якіх было затрачана столькі сродкаў і сіл, страціла сваё прызначэнне.
28 сентября между СССР и Германией был подписан договор о дружбе и границе. И хотя в этом договоре мы не находим ни одного пункта, который бы предусматривал демонтаж оборонительных сооружений, ликвидации, как мы говорим, этой так называемой линии Сталина, все последующие события говорили о том, что такая договоренность, по всей видимости, была. Увосень 1939 году, у момант пачатку Другой сусветнай вайны, усе будаўнічыя працы на абарончай лініі былі спыненыя. Гарнізоны ўмацаваных раёнаў былі спачатку скарочаны, а затым цалкам расфармаваны. Савецкія заводы спынілі выпуск узбраення і спецыяльнае абсталяванне для гэтых фартыфікацыйных збудаванняў. Існуючыя уры былі раззброены. Зброя, боепрыпасы, прыборы назірання, сувязі і кіравання агню былі здадзеныя на склады. Працэс знішчэння ўмацаваных раёнаў набіраў хуткасць. Некаторыя баявыя збудаванні былі перададзеныя калгасам пад зернесховішча. Большасць баявых збудаванняў было засыпана зямлёй. Усё звязанае з абаронай бязлітасна разбуралі і знішчалі. Вясной 1941 года трагедыя лініі абароны, якую будавалі да 1939 года, і якую зараз на гістарычна-культурным комплексе называюць лініяй Сталіна, дасягнула апагею. Аглушальныя выбухі пракаціліся па ўсёй лініі ўмацаванняў. Дзесяткі тысяч даўгачасных абарончых збудаванняў былі ўзняты ў паветра з асабістага загаду Сталіна. – 25 мая 1940 года принимается решение о создании новой линии оборонительных сооружений по новой государственной границе, которую тоже неофициально именуют уже линией Молотова. И для необходимости ее укомплектования орудиями, стрелковым вооружениями, запасами, для экономии со старой границы все переносится на новой. Абсурдность ситуации состояла в том, что даже вот такая бетонная коробка весит 360 тонн. Перенести ее с одной границы на другую невозможно. З дакладной запіскі сакратара ЦК КПБ Беларусі Панамарэнкі сакратару ЦК ВКПБ Сталину. На оборонительные мероприятия в новой неукрепленной пограничной полосе отпущены большие средства. Весной начнутся интенсивные строительные работы. С привлечением местного населения возможно реализовать эту систему мероприятий. Увесь працэс стварэння непераадольнай мяжы Савецкага Саюза з Захадам пайшоў па загадзя адпрацаваным варыянце. Жорны бязлітасных рэпрэсій перамолвалі лёсы жыхароў былой Польшчы, а таксама Прыбалтыкі. Машына НКВД працавала на поўную моц. Як і для каго здымаліся гэтыя кадры, можно зразумець. 28 октября открылось Народное собрание Западной Белоруссии. На нем выступил герой освободительной борьбы Сергей Плетыцкий. Народ Западной Белоруссии воздействуй грозный рост и сказал: довольно, баста! Довольно вы пановали над нами. Теперь власть наша! Теперь не надо бояться человека с ружьем. Эти слова хорошо понимали трудящиеся Западной Белоруссии. Але вось голая статыстыка рэпрэсій на далучаных у 1939 годзе землях. З кастрычніка 1939 да чэрвеня 1941 у заходніх вобласцях Беларусі і Украіны арыштавана 107 140 чалавек. Шмат хто з арыштаваных патрапіў у спісы засуджаных да смяротнай кары. 3 снежня 1939 году ЦК ВКПБ зацвердзіў пастанову НКВД аб арышце і пастаноўцы на ўлік усіх кадравых польскіх афіцэраў. Па прапанове Лаўрэнція Берыі і згодна з рашэннем Палітбюро ЦК ВКПБ 11 000 чалавек з гэтай катэгорыі падпадалі пад расстрэл. С осени 1939 года, после
того, как линия Сталина прекратила существовать как оборонительный рубеж, часть бункеров этих дотов-дзотов использовала НКВД по другому предназначению. В некоторых таких же дотах проводились расстрелы врагов народа, которые появились после присоединения Западной Белоруссии к территории БССР. Есть предположение, что ряд офицеров польской армии, которые были расстреляны по операции апреля 1940 года НКВД, именно расстреливали вот бывших дотах на территории линии Сталина. З архіўнага дакументу ад 29 кастрычніка 1940 года. Совершенно секретно. Центральному комитету КПБ Белоруссии. Согласно решению, Белостокский облсполком должен выделять на оборонительные работы 1300 подвод и 12 тысяч рабочих ежедневно. Проверкой на местах установлено, дивизии получают совершенно мизерное количество подвод. Имеют место случаи, когда и в это мизерное количество выделяемых на работы включаются старики, женщины, малолетние и даже калеки. 9 чэрвеня, за 13 дзён до войны, Пономаренко докладае Сталину об стане новых умацаваных районов. Из 550 забетонированных сооружений вооружены только 193. Военное ведомство не снабдило пулеметными орудийными установками. Вентиляционное и электросиловое оборудование ведется только на 100 сооружениях, да и то не может быть окончено из-за отсутствия элементов оборудования, электромоторов, бензорезервуаров, распределительных ящиков, вентиляторов, водогрейных котлов и так далее. — 25 июня на рубеже Минского укрепрайона по линии Радошковичи-Заславль-Раков первый бой приняла героическая 64-я стрелковая дивизия. З успамінаў пра першыя дні войны командира 64-й стрелковой дивизии генерал-майора запасу Йоулева. 23 июля, когда немцы уже бомбили Минск, мы разгрузились на станции Заславль и получили приказ выдвинуться в направлении Минск-Молодечно в районе Радошкович. Вначале думалось, что нашу участь облегчат доты, но на рекогносцировке выяснилось, что их трудно, а иногда и совсем невозможно использовать по прямому назначению. Специальных войск не было, оружие и приборы наблюдения отсутствовали, связь, свет, вентиляция не действовали, проволочные заграждения были сняты. — 22 июня 1941 года, когда группа армий «Центр» начала боевые действия на территории Беларуси, то, естественно, немецкое командование обращало внимание и ставило боевые задачи на преодоление так называемой линии Молотова. И, естественно, предполагали, что они встретят ожесточенное сопротивление и на линии Сталина. Немецкая разведка и даже последующее воспоминание немецких военачальников, и того же Гудериана говорил: мы думали, что мы упремся в эту линию, но ее не оказалось. Тот личный состав, который был обучен ведению боевых действий именно в оборонительных сооружениях, к этому времени оказался в других частях. Кто-то был репрессирован, и немало было репрессировано в 1937-1939 годы. То есть кадров уже не было, кто мог организовать оборону в короткое время. Откуда появлялись очаговые сопротивления? Отступающая группа красноармейцев там осталась, там где-то гарнизон в районе каких-то в Заславле заняла, где-то еще все. А 2/3 оборонительных сооружений пустые коробки стояли, их даже не занимали никакие части. В этом месте боев-то не было. И немецкая колонна прошла. Нигде никакие, ни архивные источники, ни воспоминания не подтверждают, что в этом месте шли какие-то бои. И это вымысел. Вот то, что было, пустая коробка 1941.
И в лучшем случае там несколько человек могли со стрелковым оружием или с пулеметом пытаться что-то сделать. Імітацыя і бутафорыя замест дакументаў. Праўда пра вайну, што цягам апошніх дзесяцігоддзяў адкрылася з архіўных сакрэтных сховішчаў, адсюль выгнана. У афіцыйным друку выказаць крытычны погляд пра ваенізаваны навадзел пад Заслаўем амаль немагчыма. Праўда вайны саступіла месца міфам пра яе. Прытым міфам нават не 60-х ці 80-х гадоў, а сталінскага часу. На кожнае святочнае прадстаўленне сюды прыязджае дастаткова вялікая колькасць наведвальнікаў. Адных прыцягвае цікаўнасць, бо так шмат пра гэта гавораць. Іншых ахвота ўбачыць на свае вочы чарговую рэканструкцыю. Моладзь клёва патусавацца. Звычайна прыязджаюць з сям'ёй, бяруць дзяцей і старых. Хто не ведае пра асобы рэжым у дні святаў, адразу сустракаюць непрыемныя сюрпрызы. Калі нехта дабраўся да месца на асабістым транспарце, то давядзецца пакінуць яго за 2-3 кіламетры ад уваходу. Выстаяў чаргу і заплаціў толькі за ўваходны білет 12 000 даросламу і 6 000 дзіцяці, а таксама асобна за фота і відэаздымкі і за экскурсію, тут за ўсё трэба плаціць. Бо гэта не дзяржаўны музей. Так вот, реконструкцию событий того времени надо проводить не на линии Сталина, потому что это исторически ложь, которая не соответствует тому, что было в 1941 году. Реконструкцию событий надо производить вот здесь. Как группа отступающих красноармейцев, вооруженная трехлинейкой, имеющая запас патронов 5, 10 или 15 штук на человека, сражаются, зная, что их через 15-20 минут живых не будет. Вот я думаю, что в этом патриотическое начало наших людей. А не то, что разыгрывается шоу, которое не соответствует действительности. По этому шоу немцы уже бежали от нас в 1941 году. Так возникает вопрос, а как объяснить потом молодому поколению, что еще 4 года война продолжалась, когда десятки миллионов положили? Так в чем патриотическое воспитание состоит? В обмане? Алло, да. Это я на линии Сталина нахожусь. Это линия Сталина возле нас находится. Родину за Сталина! Рот фронт! Кто виноват и кто несет ответственность за то, что произошло в том же 1941 году. Если бы эта старая линия обороны была сохранена, начало строительство новой, по новой государственной границе, то была бы создана вторая линия, а в проекте было еще создание третьей линии обороны по Днепру. События Великой Отечественной войны развивались бы совершенно в другом русле. Ответственность несет один человек персонально в связи с тем, что в форме диктаторского режима один человек принимает все решения, а вся вертикаль только выполняет. Это начинается с того уровня, который принимает политические решения, и которые потом выполняются военным командованием. А яшчэ на гісторыка-культурным комплексе «Лінія Сталіна» магчыма набыць вось такую кнігу. Эта книга могла называться по-другому. Эта книга могла называться «Сталин и Европа, прокляни», потому что то, что сотворил Сталин в предвоенные годы, что он сотворил в годы войны, какую свободу он в последующем принес народам Европы, которые не отказались и через десятилетия, говорит о том, что это фигура совершенно коварного диктатора, который использовал любые формы для достижения личной власти. Для нашего народа это более 30 миллионов жизней
погибших в годы Великой Отечественной войны. Это более 20 миллионов репрессированы в предвоенные годы. Для Европы это десятилетие застоя и в конечном итоге та свобода, которую они получили только во времена распада Советского Союза. Поэтому Сталин является той зловещей фигурой, который обрек наши народы на трагедию 1941 года и который должен нести сегодня хотя бы моральную ответственность.